На захадзе фан-клубы і фестывалі памяці Джымі Хендрыкса, легендарнага гітарыста, амаль зніклі. А ў Мінску такі фестываль пад назвай «Хэлло Джымі» праводзіцца ўжо ў трэці раз. Ёсць падставы лічыць, што яго дух перасяліўся менавіта сюды. Трэці фестываль памяці Джымі Хендрыкса быў тэлевізійным, а таму публіка складалася з музыкантаў, іх сябраў і журналістаў. Вядучы канцэрта Уладзімір Зайчанка коратка нагадаў некаторыя падзеі з жыцця Джымі Хендрыкса. А падзей, якія варта нагадаць, калі распавядаеш пра жыццё музычнага генія, нямала. Джэймс Маршал Хендрыкс нарадзіўся 27 лістапада 1942 года ў Сіэтле, штат Вашынгтон. Яго бацька граў на саксафоне, а цётка на аргане. Джэймс быў на адзіную трэць неграм, на адзіную мексіканцам, а на адзіную індзейцам-чэракесам. Зусім маленькі ён асвойвае скрыпку і гармоніку, з 11 гадоў грае на гітары, а з 13 ўжо выконвае блюзы на танцавальных вечарынах. Пачынае з першага выступлення гурта Jimi Hendrix Experience у парыжскай зале «Алімпія» на канцэрце спевака Джоні Халідея 18 кастрычніка 1966 года па жнівень 1970 года, калі ён выступіў у свой апошні раз на сцэне поп-фестывалю вострава Уайт. За 4 гады ён літаральна сваімі рукамі стварыў псіхадэлічны хэві-метал блюз, ад якога пайшлі шматлікія стылі сучаснай музыкі. Вы знаете, когда-то в детстве я не очень любила Хендрикса, наверное, не понимала, а сейчас я считаю его гением музыки. Когда играют Джимми Хендрикса, играют именно живого Джимми Хендрикса. З 15 по 17 жніўня 69 года Джымі браў удзел у легендарным Вудстокскім фестывалі, пасля якога крытыкі пачалі гаварыць пра яго, як некалі казалі пра Міколу Паганіні яго сучаснікі, быццам яго інструмент гучыць, нібыта ў руках у д'ябла. Адзінае, чым быў незадаволены Хендрыкс, гэта асобны голас, але тыя, хто спявалі яго песні на фестывале ў Мінску, адчувалі нешта зусім іншае. Главное, в общем-то, не особенно вокал, это энергетика Джимми Хендрикса. Мы исполнили Джимми Хендрикса, естественно, по-своему. То есть я пел не Джимми Хендрикса, я пел так, как пою я, естественно. Но дух Джимми Хендрикса, он, ну, это передать очень сложно. Это был очень клевый гитарист и очень клевый по энергетике человек. Фестываль «Хэлло Джимми», прысвечаны памяці Хендрыкса, праходзіў у дзень нараджэння спявачкі Джаніс Джаплін. І гэта вельмі сімвалічна, бо некалі так званыя 3J Джым Морысон, Джаніс Джаплін і Джымі Хендрыкс з'яўляліся тройчым персаніфікаваным вобразам псіхадэлічнай эры. Разам з іх смерцю скончылася сама эра, а наркотыкі са сродкаў пашырэння свядомасці ператварыліся ў змрочную цень шоу-бізнеса. Але ад таго часу нам застаўся дух эксперыментаў, дзёрзкіх мараў пра рай на зямлі і новае бачанне сусвету. Гэты дух жыве ў музыцы, якая да сённяшняга часу выдаецца і гучыць ва ўсім свеце. Гэты дух лунаў пад скляпеннем фестывальнага цэнтра «Акварыум» у гэты вечар. Получается ли так, что его дух переселился в Минск? Ну, безусловно, духовная такая субстанция всегда присутствует, ну, в среде людей, которые любят кого-то. Не обязательно музыканта, вообще человека, я так считаю. Поэтому тем более музыканта, который дал большой духовный, колоссальный духовный заряд всей музыке, так сказать, и сейчас существующей, и в то время, так сказать, существовавшей. Я считаю, конечно, присутствует, безусловно. Тогда, когда играл Хендрикс, Лед Зеппелин, вот они все, был взлет духа. А социологи говорят, что регулярно повторяется этот взлет духа. Ну, может быть, раз в два столетия, может быть, раз в столетие. Вот когда он будет, обязательно его вспомнят. Но мне кажется, он и так не умрет. Такие гении просто не умирают.